Гэта дарога ля дому на вуліцы Крупскай у Лідзе. Балота стаіць у двары круглы год, бо пасля капітальнага рамонту двор недобраўпарадкавалі, хоць і абяцалі, пішуць жыхары. У каментарах адгукаюцца ахвяры капрамонту з іншых раёнаў гораду. На Гагарына не лепш. Капрамонт дабіў нашыя дарогі ў двары. Цяпер там можна прайсці толькі калі ўсё замёрзне. А так гліна носіцца ў дом і абяцалі выправіць не раз. Касманаўтаў 6 корпус 2 пасля капрамонту тое самае. Наш паўночны гэта ўвогуле асобная тэма, яміны, лужыны, балота. Калі сюды прыйдзе цывілізацыя? Са словаў суседзяў абяцаюць кожны год. ЖКГ просіць, каб вышэй не звярталіся, а ў выніку ўсё адно і тое ж. У мясцовай жыллёва-камунальнай гаспадарцы, калі і хто прывядзе дваравую тэрыторыю да ладу, не адказалі. Не знаю, надо поинтересоваться, может быть, у Кучинского заместителя директора. Там благоустройство двора, да? Можете в ГЭС набрать 543108, это диспетчеру, ну, либо Кучинскому заместителю директора, если вы дозвонитесь ему. Наша суразмоўца мела рацыю. Да намесніка дырэктара лідскай жыллёва-камунальнай гаспадаркі Геннадзя Кучынскага цягам дня мы так і не змаглі датэлефанавацца. А дыспетчерка дарожна-эксплуатацыйнай вытворчасці ці ў расійскім скароце ДЭП адказала нам. Я вообще этим не занимаюсь, 115 звоните. Точно не мы решаем эти вопросы, не в диспетчерской здесь. Праблема неўпарадкаваных пасля рамонту двароў існуе не толькі ў Лідзе. Падобныя здымкі няцяжка знайсці ў соцсетках. Дом отремонтировали, видно, облагородили, а там улицу забыли. Паводле заканадаўства, арганізацыя, што робіць капітальны рамонт дому, не абавязаная займацца ўпарадкаваннем двара пасля рамонту. Так заявіў прадстаўнік Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі Андрэй Рамашко падчас прэс-канферэнцыі, што днямі ладзіла Белта. Добраўпарадкаванне адбываецца толькі тады, калі штосьці падчас рамонту пашкодзілі. Да прыкладу, калі дзесьці мянялі трубаправод і штосьці пашкодзілі ў працэсе, то аднаўленне прадугледжваецца. Што датычыць комплекснага добраўпарадкавання, то мясцовыя выканаўчыя і распарадчыя органы могуць коштам іншых сродкаў выканаць у тым ліку і добраўпарадкаванне. Але сам чыноўнік адзначыў, што так часцей бывае ў буйных гарадах, дзе капітальны рамонт робяць адразу ў некалькіх дамах, размешчаных побач. Што ж рабіць жыхарам Ліды, каб іхны двор давялі да ладу хутчэй? Больш актыўна і настойліва звяртацца да мясцовых уладаў, кажа каардынатар ініцыятывы «Горад для гараджанаў» Дзяніс Кобрусеў. У выпадку Ліды это адміністрацыя раёна альбо Лідскі раённы выканаўчы камітэт, які можа прымаць рашэнні аб тым, ці ўключыць, напрыклад, праект гэтага двара у план добраўпарадкавання на нейкі наступны, напрыклад, год і гэтак далей. Таму што ўсё там завязваецца на мясцовыя бюджэты і грошы вызначаюцца моцна загадзя. Дзяніс Кобрусеў раіць таксама далучыць да развязання праблемы мясцовых дэпутатаў і спраўджваць, куды ідуць сродкі з мясцовага бюджэту. А ўсе праблемы і недахопы фіксаваць, напрыклад, праз партал 115 Бел. Чым больш актыўныя будуць жыхары, тым больш шанцаў, што чыноўнікі пачнуць займацца праблемаю, кажа актывіст. Ірына Дарафейчук, Белсат.